Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, вельмі мне падабаецца мой цяперашні вось эфір, таму што у мяне ў гасцях адна, прычым у студыі, другая віртуальна, але гэта ні ў якім разе не змяншае маё задавальненне ад таго, што я вас бачу. Такім чынам, спікерка Координацыйнай рады, прадстаўніца фракцыі спіс латушкі і руху за свабоду, коаардынатарка праектаў народнага антыкрызіснага ўправлення Анжэліка Мельнікова. Прывітанне. Вітаю, Зміцер. І віцэ-спікерка Координацыйнай рады, прадстаўніца фракцыі Еўрапейскі выбар, асабістая памочніца Святланы Ціхановскай Стася Гліннік. Прывітанне, Стася. Вітаю, Зміцер, вітаю, шановныя гледачы. І у мяне будзе адно перш, што вот эта спёка, ці вот што здарылася, навошта вот вы убіліся ў гэту няўдзячную справу кіравання Координацыйнай рады. Я читаю чат Координацыйнай рады, і я хапаюся за галаву толькі ад таго, што я там читаю, што там адбываецца, а вам гэтым кіраваць. Навошта вам гэта? Хто вас прымусіў? Стася, міргані, калі ласка, калі там цябе і так не дадуць праўду сказаць. Трымаюць. Трымаюць. Не трымаюсь. Магчыма, Анжэліка першая адкажа, я вот що ж таки вот это самое. Спікерка, вот що вытрымліваем. Анжэліка. Калі ласка, так, мы жартуем, вось перед эфірам са Стасі жартавалі, што трэба быць такім камікадзе, каб узяць на сябе такі аб'ём працы, прычым бясплатна, але ж усе мы хочам вярнуцца дадому, вярнуцца ў Беларусь дэмакратычную, цывілізаваную. Таму я лічу, што трэба браць на сябе гэту адказнасць, трэба браць на сябе ініцыятыву. Як бы цяжка не было, але гэта проста наша справа. Нельга стаяць побач і глядзець і казаць нейкую крытыку, казаць, што нехта ў нечым вінаваты, але калі ты можаш і ведаеш, што можаш зрабіць лепш, можаш нешта ўнесці добрае, пазітыўнае у такі складаны, я б сказала, праект, як Координацыйная рада, то я думаю, што ў нас ёсць все магчымасці, у нас будзе лепшы дуэт прафесійны са Стасіяй, я ўпэўненая, яна вельмі спакойная, разважлівая, ўжо працавала ў Координацыйнай радзе. У мяне ёсць досвед менеджерскі, і я думаю, што мы прыйдзем да добрых рэзультатаў, таму што большасць дэлегатаў ўсё ж такі хоча працаваць канструктыўна. Ужо вяліся кансультацыі і перамовы, вы ведаеце, што і перад выбарамі, таму я думаю, што ў нас все атрымаецца. Стася. Я гляджу на Координацыйную раду як на унікальны адукацыйны праект, я б так сказала, таму што наш спіс абраў, і я ў тым ліку, стратэгію прыбліжэння Беларусі да Еўропы. Мы бачым Беларусь краінай у еўрапейскім звязе, у будучыні. Еўрапейскі звяз вельмі складаная структура. Ёй шматлікія інстытуцыі займаюцца ўвесь час тым, што праводзяць перамовы, дамаўляюцца, шукаюць кампрамісы, шукаюць нейкія варыянты, якія задаволяць усе краіны-партнёры. І я лічу, што Координацыйная рада гэта менавіта тая інстытуцыя, дзе магчыма падрыхтаваць людзей, якія ў будучыні будуць займаць, магчыма, парламенцкія пасады ў Новай Беларусі, магчыма, быць прадстаўнікамі Беларусі ў еўрапейскім звязе, якія будуць умець рыхтаваць адпаведныя дакументы, якія, магчыма, падрыхтуюць іх загадзя, якія змогуць прайсці вось гэты шлях ад таго, што нас адрэзалі сапраўды ад навыка камунікацыі ў дэмакратычнай краіне да таго, щоб быць насіцелямі гэтай ідэі і умець гэта рабіць. Я вельмі зацікаўлена ў праекце Координацыйнай рады, я лічу, што ён абсалютна унікальны. І на мінулым тыдні я была ў Брюсселі, і там прымала ўдзел у такой стратэгічнай гульне падрыхтоўкі краінамі ЕС дакументы па еўраінтэграцыі. І я вам скажу, што вось у рамах гэтай стратэгічнай гульні тыя перамовы, якія адбываліся паміж краінамі, і тое, як захоўвалі сябе таксама краіны ўсходняга партнёрства, гэта абсалютна ідэнтычна выглядала
так, як мы працавалі над статутам Координаційнай рады. І вось гэта мяне вельмі пацешыла, таму што я раней у такіх працэсах не прымала ўдзел. А тут я пабачыла, што той працэс, які мы запусцілі, правялі, вось гэты цяжкі працэс перамоваў і пошуку кампрамісаў, гэта менавіта тое, як гэта павінна выглядаць у еўрапейскай цывілізаванай краіне. Таму я лічу, што у нас наперадзе вялікая справа, і ад кандыдатаў проти парламент Координаційная рада прыйдзе да таго, каб сапраўды мець права называцца проти парламент. Так, ну что ж, я просто подозраю, что вы ведали, что будзе маё такое пытанне. Гэта былі такія падрыхтаваныя, хутчэй за ўсё, тэзісы ад абедвух спікерак вашего эфира, а зараз коротко і да непадрыхтавана, так, і по праўдзе. Ну, в конце концов, можно ж уже как бы вот шчыра ўсё вот так вот рубануть. Анжеліка, все ж таки, вот рашэнне там ці сама ідэя, вот ну, давай правду скажем. Прыйшоў Пал Палыч і сказаў: Анжеліка, трэба. Расскажу правду табе, Зміцер, расскажу правду, як было, шчыра ад сэрца. Было так. У нас была наша агульная нарада кааліцыі. Як заўсёды, мы раз на тыдзень сустракаемся і сустракаліся тады ў той перыяд. І вырашалі розныя пытанні, у тым ліку тэхнічныя і стратэгічныя, куды мы рушымся далей. І Павел Павлович прапанаваў усім, хто жадае, таксама і самавылучыцца. Вось, і было некалькі прапановаў. Я подумала, што таксама змагу з гэтым справіцца, і кажу, а я таксама хачу сябе паспрабаваць у гэтай ролі спікеркі Координаційнай рады. І вы ведаеце, канешне, вось вы бачылі, калі я прэзентавала перад выбарамі кіраўніка спікеркі Координаційнай рады, я казала, што у мяне вялікі досвед менеджерскі, і хтось, я ўжо не памятаю хто, сказаў, але ж у вас не было досведу кіравання парламентам. Ведаеце, і вось як бы мяне трошки здзівіла гэта, канешне, гэта было неяк так, разумееце, то бок і ў краіне, калі ёсць прэтэндэнты на прэзідэнта, то тады толькі той, хто быў прэзідэнтам, то нарадзіўся прэзідэнтам, той і можа як бы так стаць, займаць гэтую пасаду. Таму таксама былі такія пытанні і у кааліцыянтаў некаторых, але ж Павел Павлович, ён вельмі такі дасведчаны чалавек у плане кіравання. Ён бачыць людзей, і ён бачыць добры намер, і ён гатовы развіваць людзей. Ніколі такога не было, каб Павел Павлович сказаў: не, вось ты там тым ці іншым не будзеш займацца. Ён заўсёды кажа: паспрабуй, зрабі гэта так, каб мы табе поверылі, як бы калі у цябе ёсць на гэта здольнасці, жаданне, амбіцыі. Павел Павлович заўсёды кажа: я люблю амбітных людзей, якія гатовыя ісці за ідэю і маюць такое жаданне, інтэнцыю, як бы гатовыя працаваць, не толькі проста казаць. Таму ён проста даў мне такі шанец, і я таксама прэзентавала сябе сярод іншых прапановаў, і Павел Павлович мяне падтрымаў, затым падтрымалі кааліцыянты у больш шырокім сэнсе. Мы таксама, у нас была нарада і з нашымі партнёрамі, з еўрапейскім выбарам. Таму, ну, большасць падтрымала маю кандыдатуру, але я разумею, што гэта не толькі з-за маіх якасцяў і прафесіянальнага досведу, але, канешне ж, дзякуючы падтрымцы майго спіса, Павла Павловича і ўсёй кааліцыі. Ну, Стася, я Анжеліку ведаю где-то года з 20-го, відаць, так. Да? І я ўжо так бачу, што яна з тых людзей, якія увяжемся ў бой, а потым паглядзім. І таму Латушка прапанаваў, яна спачатку там раз падарвалася, кінулася, а потым глядзіш, ну паглядзім, вот як яна будзе з гэтым змагацца. Вы спакойны чалавек, вас, Стася, я таксама ведаю, ці з 19-го, ці з 20-го года, ну 10 таксама. Вы спакойны чалавек, разважлівы чалавек. Вот якім шантажом, кампраматам і хто вас спакусіў пайсці ці падбіў на вот ўсё ж таки пайсці? Я подозраю, что это не Светлана Тихановская. Хто гэта? Вячорка, вот гэты доктор зло, вот ён, відаць. Так, не чуем вас, не чуем. Ёсць, да, кай ласка.
Расскажу, як было. Вы трошки памыляецеся, што я такі спакойны, разважлівы чалавек. Я з 20-го года пачынаючы ўпісваюся ўвесь час у нейкія праекты і заўсёды трапляю паўсюль з-за таго, што я ўмею вельмі хутка прымаць рашэнні. Я звычайна не губляю час на доўгія развагі і па адчуваннях часта згаджаюся, калі ёсць прапанова, калі я лічу, што гэта варта нашай справы і рызыкую часта. Але ў гэты раз было трошкі іначай, таму што калі мне паклікалі ў Коордынацыйную раду, я адмовілася ў гэты раз. Таму што тады яшчэ не было вядома, хто пойдзе, якія будуць спісы, і на ўражаннях ад Коордынацыйнай рады другой спачатку я адмовілася. Былі два спісы, якія некалькі разоў прымалі спробы пераканаць мяне і запрасіць далучыцца да іх. Это акрамя еўрапейскага выбара быў моладзевы наступ. Я неяк так спачатку вагалася, ну і ў выніку паглядзела, якія будуць людзі ў спісе еўрапейскага выбару, зразумела, што мне вельмі цікава з імі працаваць, што класная каманда, і я б хацела паспрабаваць менавіта ў гэтай камандзе папрацаваць разам, таму што раней у нас не было такой магчымасці, мы неяк на розных праектах паасобку сустракаліся, і менавіта з гэтымі людзьмі у меня был добры досвед кааперацыі па ўсіх напрамках. Ну і хацелася такі дрым-тім для сябе, таму я пагадзілася. Але тое, што я буду віцэ-спікеркай, я на той момант не разумела. Калі мы пачалі абмяркоўваць кандыдатуры, каго мы б хацелі вылучыць, мы адразу ведалі, што на спікера мы не хацім, таму што мы неяк так зразумелі, што вось большасць людзей прагаласавала за спіс каманду Латушкі і Рух за свабоды, і было б лагічна, каб хтосьці ад іх прадстаўляў Коордынацыйную раду, але мы хацелі вось пабароцца за месца віцэ-спікера. І было некалькі кандыдатур унутры нашага спіса, ну, ў выніку вырашылі, што гэта буду я. І пасля у меня была размова са Светланай, дзе я яе спытала, сказала, што хачу пайти на віцэ-спікера, і для мяне была важная яе рэакцыя. Ну, яна так трошки помаўчала, пасля сказала: ладно, давай. Ну і ось так. Так што спачатку было рашэнне ўсё гэта зрабіць, а пасля я ўжо пытала, а можна я ўжо зрабіла. Але тым не менш, глядзіце, што мы маем. Кіруе Коордынацыйнай рады, спікерка Коордынацыйнай рады, прадстаўніца, ну фактычна, давай говорыць так, груба так, утрыравана, стаўленіца Латушкі. З другога боку, ну фактычна чалавек ці Светланы Ціхановскай, віцэ-спікерка. І зараз ужо пачынаюцца размовы пра тое, што такім чынам праз вось такі прывядзенне да накіруючыя пасады двух гэтых людзей Коордынацыйную раду хочуць сабе падпарадкаваць Светлана Ціхановская, ну то есть офіс Светланы Ціхановскай, не будзем гаварыць, што канкрэтна там Светлане можа гэта і не патрэбна, але офіс і аб'яднаны пераходны кабінет, дзе на сённяшні дзень фактычна лідарскія пазіцыі займае Павел Латушка. Вот структура, якая задумывалася як нейкая супрацьвага гэтым двум структурам, яна фактычна зараз падначальваецца вашым двум структурам, якія вы прадстаўляеце, не? Год у галаву хацелі ўкласці, што мы павінны адзін адному процістаяць, так хацелі вось гэты прынцып як бы ўжо ўвесці раздзяляй і властвуй. Я кажу па-руску, таму што гэта вядома, чые дзеянні, хто хоча, каб мы раздзяліліся. Таму я увогуле не люблю вось зараз, калі гэта паднімаецца гэта тэма, таму што з іншага боку тыя, хто падтрымлівае дэмакратычныя сілы і хоча нашага развіцця, казалі: ну калі ж вы ўжо ўсе аб'яднаецеся, вось калі ж вы ўжо пачнеце дзейнічаць усе разам. І вось калі ласка, мы пачынаем дзейнічаць усе разам, мы займаем некалькі, скажам, не пасадаў, не мандатаў, а просто
працуем у некалькіх арганізацыях і праектах для того, каб наладзіць гэтыя масты, нармальную камунікацыю паміж усімі нашымі структурамі. Я разумею, што павінна быць такая сістэма, дзе больш-менш незалежная, як бы калі мы кажам пра інстытуцыялізацыю, аб тым, што мы хочам як бы умацаваць і офіс прэзідэнта, і аб'яднаны пераходны кабінет, і каардынацыйную раду, то зразумела, што ў нас ва ўсіх павінны быць розныя функцыі. Мы не павінны адзін аднога дубляваць. Мы павінны адзін аднога дапаўняць. Але ў той жа час, калі людзі, якія працуюць і ў адной структуры, і ў другой структуры, могуць паміж сабой эфектыўна камунікаваць, то гэта прывядзе толькі да пазітыўных результатаў. З іншага боку, у нас ёсць рэгламент. У рэгламенце ўсё сказана аб тым, хто якія можа займаць пасады. Я не працую ў аб'яднаным пераходным кабінеце, таму рэгламент не парушаецца, і я з'яўляюся каардынатаркай праектаў НАУ, таму я не бачу этычных альбо прафесійных нейкіх там недакладнасцей альбо супярэчнасцей у гэтай сітуацыі. Калі гэтае пытанне маральна не задавальняе большасць дэлегатаў, і гэта будзе выносіцца на галасаванне ў паблік, то я разглядаю варыянт сысці з НАУ, але я не лічу, што гэта будзе эфектыўнае вырашэнне праблемы, якая, на мой погляд, увогуле не існуе. Анжеліка, асабіста я просто зараз сваю пазіцыю выкажу. Асабіста я не бачу тут парушэнняў ні рэгламента, ні ўвогуле там нейкіх там нормаў, сапраўды. Але з іншага боку, вось глядзі, ўсё ж такі Павел Латушка, ну, фактычна з'яўляецца і лідарам фракцыі з аднаго боку, і з другога боку, ну, такі чалавек, які даў табе ну, как бы так, посыл і таксама падтрымаў цябе ісці на гэтую пасаду. З трэцяга боку ён все ж таки прадстаўнік у аб'яднаным пераходным кабінеце, а не толькі кіраўнік НАУ. З другого боку і ў Стасі фактычна тая ж самая сітуацыя. Яна не парушае ніякіх там ні рэгламентаў, нічога, але вот нават яна сама рассказывала про тое, як канчатковае так добро на тое, каб ісці ў віцэ-спікеркі, яна атрымала ад Святланы Ціхановскай. І атрымліваецца, ну, как бы яна фактычна прадстаўляе інтарэсы офіса і Святланы Ціхановскай каардынацыйнай рады, і гэтыя інтарэсы будзе там адстаиваць. Вот про гэта гавораць людзі, што вы будете как бы так адстаиваць і, можа быть, трансляваць інтарэсы АПК НАУ з аднаго боку, офіса з другого боку на дзейнасць каардынацыйнай рады. Як спікер я скажу, што я буду заўсёды адстойваць інтарэсы ўсёй каардынацыйнай рады. І мне хочацца, каб у нас была нармальная, эфектыўная праца паміж усімі. Таму, як вы сказалі, там, па-першае, Павел Павлович у НАУ, ён з'яўляецца кіраўніком, ну, тут, хутчэй за ўсё, і ён са мной пагаджаецца, у нас такія партнёрскія адносіны. З другога боку, Павел Павлович як вы кажаце, ставіў чалавека. Ён прапанаваў маю кандыдатуру не таму, што лічыў, што я буду нейкая марыянетка, а таму, што менавіта ён бачыць у людзях перспектыву. І ён ведае, якую карысць можа чалавек прынесці для агульнай справы. І ён заўсёды гатовы дапамагчы парадай, справай. Ён заўсёды падзеліцца ўсімі кантактамі. Ведаеце, вось я вось просто зараз узгадаю, як праходзяць некаторыя вельмі цяжкія справы зараз, такія працэдурныя. Для таго, каб пераняць досвед ад каардынацыйнай рады другога склікання і узяць нейкія кантакты, пераняць, тыя самыя там нейкія міжпарламенцкія. Нейкая вось узнікае праблема, так, каб нейкія дастаць кантакты СМІ, ці яшчэ нешта. Неяк людзі так зайздросна адносяцца да таго, да сваіх наработак. Што датычыцца Паўла Павловича, ось он не любіць, калі я яго хвалю ў эфірах, але я просто выбачаюся. Я просто хочу сказаць вось прыклад добрага кіраўніка. Калі было абранае ўжо кіраўніцтва, я і Стася, ён сказаў, вось вам, калі ласка, усе мае кантакты, усе візіткі, вы можете са мной ісці на ўсе сустрэчы. Калі ласка, дзе гэта можна? Праталківайце нашыя ідэі. А вось табе табліца са ўсімі наработкамі, са ўсім, што ёсць, усімі кантактамі, якое новае зараз там кіраўніцтва
дыпламаты і так далей. Калі ласка, карыстайцеся, таму што чалавек хварэе за сваю справу, бо гэта павінна прыносіць карысць усім. А калі мы будзем зараз ось так казаць, што недзе там праект, тут ты нейкую карысць атрымліваеш, да я ўвогуле не зарабляю на гэтым. Разумееце? Я зарабляю у IT. Вось. І калі камусьці здаецца, што я там маю нейкія такія блізкія стасункі ці стасункі вертыкальныя з латушкам, ну, я заўсёды ўсё роўна буду да яго адносіцца з павагай, і ўсё роўна мы будзем адну і тую ж справу рабіць. Мы ў адной фракцыі. У нас ёсць адна праграма. Таму, калі ёсць такое пытанне чыста тэхнічнае, то магу як бы пацешыць усіх і сысці знаў. Але практычна я ўсё роўна буду падтрымліваць сваю фракцыю і з другога боку заўсёды буду дзейнічаць на карысць усёй каардынацыйнай рады. Спікер для ўсіх, хто хоча працаваць. Дзякую. Стася, што вы адкажаце са свайго боку на гэтыя канспіралагічныя прэтэнзіі? Не могу не пагадзіцца з Анжелікай. Дадам, што вось пытанне канфлікту інтарэсаў спікера і віца сыходзіць трошкі з канцэпцыі другой коордынацыйнай рады і таго, як там былі размеркаваныя абавязкі, галасы, як працавала нарада фракцыі другой коордынацыйнай рады. Пасля змены статута в коордынацыйнай радзе трэцяга склікання ані спікер, ані віцэ-спікер не мае голасу на радзе фракцыі. Нашы галасы знаходзяцца у лідараў спісаў на радзе фракцыі, то бок мы улічаныя у межах тых спікераў. Нашыя функцыі менеджерскія. Мы павінны з Анжелікай зрабіць так, каб коордынацыйная рада запрацавала і каб і з роўным падыходам да ўсіх мы не палітычны голас коордынацыйнай рады. Палітычным голасам коордынацыйнай рады з'яўляюцца спісы, іх лідары, іх праграмы. Тут пытанне пра большасць, так што тут вырашае большасць узнікае. Можна паспрачацца, ці сапраўды існуе гэтая большасць ці не, але так ці інакш. Дапусцім, так, нас абрала большасць людзей. Ёсць вось спіс каманды Латушкі, ёсць тыя спісы, якія далучаюцца да яго па большасці пытанняў. Умоўна можам назваць большасцю, хаця пагадненне яшчэ не падпісана. Гэта ж адказнасць за выкананне праграмы. Мы, бяручы вось усе гэтыя месцы, мы займаючыя гэтыя пасады, як бы паказваючы, што нашыя спісы, вось, мы зараз галоўныя коордынацыйнай радзе, так? Так мы ж бярэм на сябе адказнасць у гэты момант прывесці ўсе свае абавязкі, тыя, што мы далі перад выбарамі, да рэалізацыі. Тыя спісы, у якіх меншасць, якія не могуць зараз там правесці свае галасаванні, вельмі проста могуць пра все свае праграмы і все свае абяцанкі сказаць: а вось у нас там не хапала галасоў, таму у нас нічога не атрымалася. Гэта яны ўсе вінаваты. Мы нясем адказнасць за то, як будзе ў будучыні выглядаць наступнае пакаленне коордынацыйнай рады, дзе б яно не было. Ці гэта ўжо будзе беларускі парламент, ці гэта будзе працяг коордынацыйнай рады ў міграцыі. Акрамя таго, наконт самого будавання структураў. Калі наша мэта застацца за мяжой і будаваць размежаваную сімвалічную ўладу, так, мы можам зараз гуляцца у тое, якія там у нас ва ўсіх разныя погляды, шмат траціць часу на тэарэтычнае абмеркаванне, але калі наша мэта вярнуцца дамоў, то тут я не могу не пагадзіцца з беларускім грамадствам, якое ўвесь час нам ключыць: давайте ўжо аб'ядноўвацца, давайте працаваць разам, чаго ж вы там усе сварыцеся. Ну вось, гэта спроба аб'яднання. Зараз 3 структуры будуць заключаць пагадненне, дамаўляцца абмеркаванне абавязкаў і працаваць разам. І тое, што паміж гэтымі структурамі ёсць людзі, якія заходзяць і туды, і сюды, акурат дазваляе гэтую камунікацыю трымаць у том фармаце, які ён існуе, так, наш трыконцік ОСТ, ОПК і КС. Хтосьці мусіць хадзіць па ўсіх кабінетах, каб разумець, што дзе адбываецца. Бо так, як працавала коордынацыйная рада мінулага склікання, тое, што там адбывалася, прывяло толькі да маргіналізацыі, да атамізацыі і да нефункцыйнасці гэтага органа.
Вот зараз Кнырович все это послухае, вам это сам приляціць за вот такую оценку. Голос, можно сказать, беларускага народа. Янак піша: навошта супрацьстаяць адзін адному, вы павінны дапамагаць беларусам ды беларускам за мяжой, трэба вырашаць тыя праблемы, якія існуюць цяпер, давайте рабіць лепшае жыццё для народу за мяжой. Але вось конкретныя пытанні. Владимир пытается, пытанне да пані Анжелікі: ці ёсць яе жаданне сустрэцца с шальцами ПКК, а можа ёсць знаёмыя там? Канешне, жаданне, як у мяне, як у пані Анжелікі, як гаспадарыні Анжелікі, заўсёды ёсць. Я не раз ездзіла на канферэнцыі, вось і астатні раз была на канферэнцыі палка Каліноўскага, але ўжо супрацу самой каардынацыйнай рады і палка імя Кастуся Каліноўскага, як і з усімі іншымі паважанымі нашымі партнёрамі, я думаю, што гэта будзе вырашацца вось менавіта сам працэс і рамка супрацоўніцтва, яна будзе вырашацца агульным пасяджэннем, бо гэта вельмі важнае пытанне. А я заўсёды буду радая прадставіць каардынацыйную раду на мерапрыемствах, на перамовах, і я заўсёды радая бачыць усіх, хто з'яўляецца маімі добрымі знаёмымі і сябрамі. Стася, ось, відаць, вам больш пытанне, тым больш, што вы так зараз знаходзіцеся ў Вільні і как бы там і жывіцё, і працуеце. Девчата, это, конечно, отличная цель вернуться в Беларусь, но что делать белорусам прямо сейчас? Например, в Литве. Как можно жить в таких условиях, которые сейчас для нас там созданы? Ну, там далей человек, расписывая про тыя цяжкасці, з якімі беларусы у Вільні перыядычна сутыкаюцца, датычна і легалізацыі, датычна і школьнай адукацыі дзяцей, гэтак далей. Я разумею, што пытанне глобальнае, але не беручы нават офіс там конкретно Ціхановскую, а координацыйная рада, вот як віце-спікерка, можете сказаць, яна можа што нейкім чынам паўплываць на гэтую сітуацыю? Я думаю, што кожны мусіць уплываць на сваім узроўні, і, канешне, координацыйная рада таксама мусіць далучацца да гэтай працы. Я бачыла гэта так. Гаспадарня прэзідэнт на вышэйшым узроўні даносіць гэтае пытанне. Координацыйная рада на ўзроўні камунікацыі з парламентам, з Сеймасам, з адпаведнымі камісіямі. Аб'яднаны пераходны кабінет з міністэрствамі літоўскімі, суполкі беларускіх арганізацый, суполка беларускіх арганізацый Літвы можа выступаць як з адвокасі кампэйн, так з кампаніямі адвакацыі правоў беларусаў. Беларуская дыяспара можа праводзіць акцыі таксама і пісаць петыцыі. Мы тут павінны працаваць разам на розных узроўнях. Ёсць агромнае пытанне ў тым, што пытанне бяспекі ў Літвы гэта не штосьці, што проста прыдумала Літоўская рэспубліка, каб тут пагоршыць жыццё беларусам. Ідзе вайна. Яны мусяць пэўным чынам абараняцца. Не ўсе тыя крокі, якія прымае літоўскі бок, на мой погляд, выглядаюць сэнсоўна, і таму мы павінны быць у камунікацыі з гэтым бокам і на ўсіх узроўнях даносіць свае думкі, як можна зрабіць так, каб гэта задавальняла і літоўскую бяспеку, і нас. Але тут гэта не такія пытанні, якія можа вырашыць толькі координацыйная рада ці толькі Святлана Ціхановская. Ну, вось таму і трэба ўсім разам быць. Алена піша: якія цудоўныя дзяўчыны, Стасенька, малайчынка, а я цябе аддам, і Анжалічка таксама. Ведаеце, у нас была зараз вот перад нашим з вами эфир с гендернай даследчыцай Ірынай Сідорскай, гендер-геп, дзе мы закранули вось акурат такі тэму вашага абрання. І яна кажа: ну, наколькі я ведаю, у координацыйнай радзе ніякіх фінансавых сродкаў няма, людзі працуюць бесплатна, і таму абсалютна не дзіўна, што менавіта дзяўчата пайшлі на гэтую пасаду, дзе нічога не плацяць і ніякіх фінансавых прэферэнцый няма. Тым не менш, гаспадарыня Сідорская попросила вам задать пытанне вот, з гендернай такой подтекстом. Як вы ставіцеся да гендернай роўнасці і як будете прасоўваць комплексны гендерны падыход
у палітыку і заканадаўства дэмакратычнай Беларусі? Анжеліка? Я лічу, што гэта вельмі важнае пытанне гендернай роўнасці, як і ўвогуле роўнасці і правоў чалавека. Я як бы разглядаю гэтае пытанне вельмі шырока, таму што тут не толькі ідзе пытанне аб гендернай роўнасці, але таксама і аб правах супольнасці ЛГБТQ і іншых прадстаўнікоў. Але тут я хочу сказаць, што калі у каардынацыйнай радзе менавіта будзе такая ініцыятыва выдвинутая, і я думаю, што яна павінна быць выдвинутая, павінна быць адмысловая камісія, якая будзе працаваць па гэтых пытаннях, таму што гэта адзін з напрамкаў дэмакратычнай супольнасці, які развіваецца ў кожнай цывілізаванай краіне. Таму, канешне, каардынацыйная рада, я лічу, што будзе спрыяць таму, каб вось гэтую роўнасць прамаціраваць таксама. Але, як і сказала Стася, вельмі слушна, што такія рэчы сур'ёзныя, яны цаглінка да цаглінкі павінны вырашацца не толькі каардынацыйнай радай, яны павінны быць комплексным, упісаны ў комплексную стратэгію ўсіх дэмакратычных сілаў. І калі мы працуем над такімі важнымі пытаннямі, то тут, канешне, будзе вельмі добра, калі ў нас будзе агульная стратэгія выпрацаваная і паміж каардынацыйнай радай, і паміж АПК і офісам Святланы Ціхановскай, таму што ўсё на сваім узроўні мае сэнс для таго, каб адвакатаваць і лабіяваць інтарэсы любых груп, любых ідэй і так далей. У любой краіне. Зараз мы гэта робім у краінах, дзе пражывае наша дыяспара, а потым мы будзем ужо мець досвед, як гэта рабіць у нашай краіне, калі мы вернемся ў новую свабодную Беларусь. Вожык Патрыёт пытаецца, калі мусіць адбыцца першае пасяджэнне КР 3.0? Чаму яшчэ да першага пасяджэння падпісалі пагадненні з украінскім фондам, што выклікала вялікія спрэчкі? Ну і дадае, ці будуць змены ў сакратарыяце КР 3? Ну, у нас ужо было першае пасяджэнне. Першае пасяджэнне каардынацыйнай рады трэцяга склікання было такое, калі яшчэ мы знаёміліся і перадавалі як бы так сімвалічна свае справы ад КР2 да КР3, то есть мы ўжо працуем. Далей было агульнае пасяджэнне, дзе абіраліся менавіта спікер і віцэ-спікер, таму гэта ўжо было пасяджэнне. І, канешне, мы плануем перайсці да рэгулярных пасяджэнняў, як гэта і было раней, кожны тыдзень. Вось менавіта сёння я пісала ў агульны чат аб тым, што трэба гэтую працу далей праводзіць, але мы думаем, што трэба зрабіць, ну, гэта зараз разглядаецца і думаю, што гэта аб гэтым будзе ісці галасаванне, аб тым, што трэба дадаць нейкія фарматы новыя для гэтых пасяджэнняў, каб яны былі цікавыя для грамадскасці у тым ліку, і каб яны вырашалі цікавыя пытанні і былі цікавыя для прэсы. Аб чым я кажу, што гэта будуць не толькі пасяджэнні такія класічныя, але ёсць такі запыт зрабіць іх у фармаце дэбатаў на нейкія вельмі острыя пытанні, зрабіць іх у фармаце таких спецыяльных слуханняў па асобных пытаннях, напрыклад, вось па санкцыйнай палітыцы альбо па яшчэ якім-небудзь таких важных пытаннях, якія хвалююць грамадскасць цяпер вось і зараз, якія трэба вырашаць. Таму вось прапануецца зрабіць некалькі такіх фарматаў. Мы учора са Стасі абмяркоўвалі, што мы падрыхтуем праект календара на бліжэйшы год, і вось гэтыя штотыднёвыя нашыя паседжанні, яны будуць узноўленыя, і я думаю, што на наступным тыдні мы правядзём першае такое ўжо працоўнае агульнае пасяджэнне. Да гэтага трэба падрыхтавацца. Гэта павінна быць цывілізаваны дыялог, дыскусія. Таму зараз будзе фармавацца менавіта парадак дня гэтага пасяджэння, каб мы абмяркоўвалі бягучыя пытанні.
Стася, вось гэта пытанне ад нашага гледача я вам скірую. Чаму патлумачу? Ці будзе каардынацыйная рада прымаць удзел у канферэнцыі «Новая Беларусь» і ці будуць там вырашаць праблемы беларусаў за мяжой? Можа будзе магчыма задаць пытанне Святлане. Чаму вам? Таму што я тут перад нашым эфірам чытаў чат каардынацыйнай рады, дзе вы спрабавалі дазнацца, хто ж з дэлегатаў каардынацыйнай рады ад якой фракцыі бярэ ўдзел у падрыхтоўцы гэтай канферэнцыі і гэтак далей. Такое адчуванне, што вы ўвогуле не ў курсе з аднаго боку, а з другого боку, што там да гэтага часу нейкі, як это кажуць, разброты шатанне, кожны сам фракцыя там нешта сама сабе нешта вырашае, прапановвае, падпісвае нейкія пагадненні, нейкія там фонды, там яшчэ што, некага скіроўвае некуды, а кіраўніцтва нічога не ў курсе. Ну, глядзіце, там пытанне пра тое, хто будзе накіраваны ад каардынацыйнай рады ў працоўную групу па падрыхтоўцы канферэнцыі «Новая Беларусь», і яна проста ўзнікла раней, чым мы былі абраныя, і людзі былі накіраваныя. Там пакуль што ў нас яшчэ не да канца адладжана праца сакратарыята, таму не было паведамлення, хто менавіта з дэлегатаў быў накіраваны ў гэтую групу. Я дагэтуль, на жаль, не атрымала адказ ад самой каардынацыйнай рады, атрымала у офісе гэты адказ, таму, бачыце, зноўку дапамагае толькі тое, што... Кумаўство і карупцыя. Таму я ведаю, хто як зараз стаяць справы. Усё досыць пазітыўна. Праца вядзецца, будзе прадстаўлена каардынацыйная рада і на асноўнай палітычнай панелі, і будзе асобная панель, дзе магчымасць будзе таксама усім прадстаўнікам задаць пытанні. І загадзя, наколькі я сёння даведалася, будзе магчымасць загадзя таксама даслаць пытанне, і пажадана, каб было загадзя, таксама, каб у нас была магчымасць падрыхтавацца. З зала таксама будзе магчымасць. Проста, каб змястоўна больш паразмаўляць, то лепш, канешне, даслаць загадзя ў форме, якую будуць прапаноўваць арганізатары канферэнцыі. Анжеліка, я ізноўку звярнуся да чату і да майго ўражання ад таго, што там адбываецца. Такое адчуванне, што ўжо склаліся два абсалютна непрымірымыя нейкія там бакі, там ці, я не ведаю, як правільна сказаць, калі кожны выказвае сваю ідэю, і ён стаіць перакананы ў тым, што яно сапраўды так, што, умоўна кажучы, ёсць Кныровіч, які пастаянна спрачаецца з Курэйчыкам. І ў Курэйчыка адна пазіцыя, у Кныровіча другая, тут усё захапілі, усе вінаватыя, тут гэта каардынацыйная рада другого склікання ўсё загадзя там нізвергла просто ў нейкае пекла. І нават не толькі гэтыя, а і іншыя таксама спрэчкі, людзі сутыкаюцца. І у мяне такое адчуванне, што на сёння іх узяць і паспрабаваць давесці да паразумення нерэальна. Ну, гэта нармальная справа ў дэмакратыі, калі кожны можа выказаць сваю думку. Тут жа ж справа якая, што кожны дэлегат менавіта сваю думку выказвае, а не думку ад усяго спісу. Вы разумееце, што ў гэтым выпадку менавіта так яно і ёсць. Але, канешне, калі ўзнікае нейкае пытанне такое вострае, як я ўжо і казала, можна паспрабаваць зрабіць адмысловыя слуханні па гэтых пытаннях. І кожны дэлегат зможа ў фармаце дэбатаў, альбо з запрашэннем экспертаў, якія маюць дыаметральныя кропкі гледжання на тое ці іншае пытанне, паспрабаваць прыйсці да кансэнсуса. Вось тады гэта будзе нармальнае вырашэнне пытання так, каб грамадскасць не блыталася ў нейкіх месаджах, якія даюцца асобнымі дэлегатамі, але мела абгрунтаванне той ці іншай кропкі гледжання і таго ці іншага меркавання. Але ж, як казала моя бабуля, на чужы раток не накінеш платок. Таму у нас, калі саблюдаюцца усе этычныя нормы, то дэлегаты маюць права выказаць сваё меркаванне. Дарэчы, мы зараз са Стасей глядзелі, ці ёсць у нас якая
версія этычнага кодексу і таксама лічым, што трэба будзе яго перапрацаваць, пераглядзець. Я думаю, што некаторыя спісы возьмуць з задавальненнем гэта на сябе, таму што ў нас, я так разумею, што зараз у Каардынацыйнай радзе ёсць тыя, хто працаваў над гэтым у Каардынацыйнай радзе другога склікання, так? І таму гэта будзе больш ужо эфектыўна. Але я хочу сказаць тым прадстаўнікам, тым дэлегатам паважаным, якія працавалі ў Каардынацыйнай радзе другога склікання, што мы са Стасій і сакратарыяту у тым ліку усе пастараемся зрабіць усё магчымае, каб усё то добрае, што было зроблена ў Каардынацыйнай радзе другога склікання, яно засталося. Што гэта? Гэта пастаянныя паседжанні, гэта рэгулярныя паседжанні ў тым ліку і нарады фракцыі, дзе вырашаюцца такія важныя пытанні. Гэта і тое, што мы павінны праводзіць кожны год альбо з нейкай іншай перыядычнасцю слуханні АПК. Гэта застанецца. Але гэтыя слуханні, я лічу, што павінны быць, узгадваць нам не суд Лінча, а такую дыскусію, размову эфектыўную, дзе прадстаўнікі будуць не толькі расказваць пра тое, што яны зрабілі, але і расказваць пра свае праблемы і аб тым, як Каардынацыйная рада можа дапамагчы ім у нейкіх справах. Таму вось я хачу, каб мы выйшлі на такую цывілізаваную ўжо камунікацыю, каб мы маглі адзін аднога умацоўваць у гэтым плане. Таму так, вось гэта нармальная справа і ў іншых краінах. Ёсць спрэчкі, ёсць такія больш яскравыя персанажы, якія заўсёды гатовыя эмацыйна высказваць свае думкі, але калі я гляжу ў чаты, вось ведаеце, зараз ужо лепш. Вось, напрыклад, мне напісаў мой паплечнік, таксама знаў, які быў у Каардынацыйнай радзе першага і другога склікання. Ён кажа: Анжеліка, слухай, зараз у вас просто цывілізаваны дыялог там у гэтым чаце. У вас такое было добрае паседжанне, калі выбіралі спікера і віцэ-спікера, бо, кажа, раней, асабліва там, не ведаю, там 1,5 гады, там 2 назад, ён кажа, то там можна было просто 20 хвілін слухаць, як нехта расказвае пра жыццё чарцей на Марсе, а потым адзін аднаго м'юцілі там і чуць ли там не драліся ў прамым эфіры. Але зараз гэта ўжо больш цывілізаваная камунікацыя, і я пагаджуся з Станіславай, што вельмі шмат надзеі ў мяне на тое, што далей будзе яшчэ лепш. І вось пры дапамозе таксама і гэтага этычнага кодекса мы прыйдзем да такой пазітыўнай, эфектыўнай камунікацыі ў нашай працы. Вось наш сябра блогер Дарога пытаецца: хацелася б пабачыць і справаздачу ад Каардынацыйнай рады. Ну, пра справаздачу Каардынацыйнай рады 3.0 яшчэ рана казаць, то можа быць. Стася, а вот як вы думаеце наконт справаздачы Каардынацыйнай рады папярэдняга склікання? Можа быць, все ж таки варта было б дамагчыся? Яна ж ёсць. Яна ёсць. Яна ў тэкставым файле ляжыць на сайце Каардынацыйнай рады другого склікання. Я не задаволена тым, як была праведзена справаздача ў мінулым годзе. У меня была спроба заклікаць дэлегатаў тады справаздачыцца самастойна за сваю дзейнасць, калі ў нас не атрымоўваецца зрабіць агульную. Я тады публікавала сваю справаздачу, чым я займалася ў Каардынацыйнай радзе, але ніхто мяне тады не падтрымаў гэтай ініцыятыве. Я разумею, што працэс справаздачы другога склікання быў запушчаны Ленай Жываглот, і яна прыкладала ўсе старанні, каб зрабіць гэтую справаздачу Каардынацыйнай рады. На жаль, была ўжо сітуацыя, я думаю, што расчаравання дэлегатамі, структурай самой, бо гэта ўжо быў канец года, была нізкая актыўнасць, і заставалася не так шмат людзей, якія актыўна яе падтрымлівалі і маглі расказаць, чым яны займаліся. І зараз будзе прыкладна падобная сітуацыя. Калі мы будзем заклікаць КР2 справаздачыцца, то мы хутчэй за ўсё будзем заклікаць да гэтага толькі тых, хто прайшоў КР3. А там было 115 чалавек. З іх прайшла значна меншая частка. А што мы будзем шукаць тых людзей, якія проста зніклі ў чатах і не адказваюць, якіх мы нават у КР2 не бачылі? Ну, працей, будзе не вельмі... Тут ёсць свае цяжкасці. Але мы ўжо будзем адказваць за КР3,
і справаздачыцца за КР3. І думаю, што у нас усё атрымаецца, спадзяюся на это. Я тут могу дадаць, што у бізнесе, напрыклад, вялікія карпорацыі яны праводзяць так званы social economic impact study. Это значыць, што кампанія ацэньвае, які сацыяльны эканамічны эфект яна зрабіла на тым ці іншым рынку. У гэтым выпадку можна рабіць нейкі social political impact study, так, якія сацыяльныя і палітычныя выгады былі ад працы каардынацыйнай рады ці той ці іншай НГО. Але я вам хочу сказаць адразу, што гэтае даследаванне яно каштуе вельмі шмат грошай, калі гэтым будзе занимацца не проста нейкая адмысловая камісія такіх аматараў, якія просто захацелі нешта там высветліць. Па-першае, у простага чалавека, у дэлегата, у яго няма паўнамоцтваў, каб такія рэчы увогуле аналізаваць і лезці ў нейкія дакументы першай там як это кажуць, першасныя гэтыя дакументы, так, бухгалтарскія і так далей. Гэта робяць адмысловыя кампаніі, як не ведаю, Ernst & Young і іншыя, KPMG. Але у гэтым выпадку мы альбо пагаджаемся на тое, што старонняя арганізацыя будзе аналізаваць нашу дзейнасць, будзе мець доступ да ўсіх нашых нейкіх справаздачных дакументаў і так далей, альбо мы не абвінавачваем адзін аднога у тым, што неяк не так прайшла справаздача. Мяне, можа, таксама не задавольвае гэта справаздача на 3 лісты, дзе там пару ссылак. Так, але я не кантрольна-рэвізіонная кампанія і не аўдытарская кампанія, каб сказаць, што гэта была добрая справаздача ці не добрая. Таму трэба проста паглядзець адно аднаму ў вочы і прыняць рашэнне, якім чынам, якой працэдурай мы будзем гэта рабіць. Таму што наша задача, як спікера, віцэ-спікера, гэта забяспечыць транспарэнтнасць каардынацыйнай рады, яе працы, каб людзі разумелі, як гэта робіцца і што робіцца. Таму што адныя кажуць, вось, яны пайшлі ў каардынацыйную раду, каб усе грошы забраць, а іншыя кажуць, да вы што, там же ўсё гэта бясплатна, яны там все на валантэрскіх пачатках, так, працуюць. І як бы тут трэба разумець, што калі у чалавека ёсць ідэя нейкая аб стварэнні, напрыклад, камісіі ці праекта, то гэты праект, як і ўсе іншыя праекты, падаецца на фінансаванне. І гэты праект павінен прайсці такі шлях усіх праверак. Ён павінен мець зразумелыя KPIs, так, некія паказнікі, якія будуць дасягнуты. Павінна быць сфармулявана і ідэя, і сфармавана каманда, і нармальны, адэкватны бюджэт. Вы ж не думаеце, што партнёры фінансавыя, у тым ліку, якія хочуць нейкую НГО прафінансаваць, яны на гэта не глядзяць. Яны ў першую чаргу на гэта глядзяць. Таму ніхто тут, калі ты з'яўляешься і дэлегатам каардынацыйнай рады і робіш нешта добрае, як там пры дапамозе нейкай НГО, фундацыі і так далей, нішто адно адному не мяшае гэта рабіць. Але ўсё гэта павінна быць у адной агульнай стратэгіі дэмакратычных сілаў, каб мы рабілі адну справу, якая будзе нас весці да перамогі, а не да вось гэтых спрэчак і размоўленасцяў. Так, два пытанні на завяршэнне, тому что і так ужо так доўга затрымаліся. Стася, да вас пытанне такое агульнае. Усё ж таки вот ёсць большасць, ёсць такія прэтэнзіі, что вот большасць, яна там зараз не звяртае увагі на меншасць, прасоўвае свае рашэнні і гэтак далей. Ну, в прынцыпе, па ідэі, ну гэта звычайная парламенцкая практыка. Узяў ты большасць і ты как бы, ну, уже і свае рашэнні і прасоўваеш. Ці ўсё ж таки нейкі чынам трэба улічваць, умоўна кажучы, там парламенцкай меншасці ідэі, ініцыятывы, ці вот як, ці ўжо калі ёсць бачанне сваё, то трэба свае інтарэсы прасоўваць. Ну, перамаглі, значит, маем права. У нас агульныя інтарэсы, я вас прашу. Усіх павінна быць. Гэта прыгожыя словы. Прашу прабачэння, Стася, на цябе было пытанне. Ходжу з пытання экспертнасці. У нас ва спісах няма экспертаў па ўсіх пытаннях. Нават калі мы б хацелі там заняць усе пасады, быць большасцю гэтых далей, нам трэба глядзець на эфектыўнасць. Ёсць дакладна пытанні, якімі варта было б займацца людзям з
Им так не падабаецца гэта зменшыць. Са спісу блока Прокоп'ева Егорова, давайте так, са спісу наша справа. І таму што ў гэтых спісах ёсць акадэмікі, ёсць людзі, ёсць філосафы, ёсць людзі, якія займаюцца менавіта там распрацоўкамі этычных нормаў, распрацоўкамі адукацыйных праграмаў, займаліся адукацыйнай камісіяй, так. Ну, то бок там для мяне, напрыклад, відавочна, што гэта тая праца, якую гэтыя людзі і мусяць працягваць, таму што гэта іх зона экспертызы. І гэта, ну, тут же ж пытанне палітычнае збольшага. Калі мы кажам пра камісіі, то гэта заўсёды пытанне экспертнасці. У нас ёсць слабы бок у Коордынацыйнай радзе, у нас амаль няма эканамістаў, у нас адзін Кныровіч. І ўсё. То бок тут мы вымушаныя прыцягваць знешніх экспертаў. Таму што мы не можам толькі на меркаваннях Александра Кныровіча аб эканоміцы ствараць агульную ідэю эканомікі і будучай эканомікі Беларусі, напрыклад. Канешне, нам тут трэба прыцягваць яшчэ і людзей. Ну, адносна таго, што, ну, так, мы занялі большасць. І там, дзе мы лічым, што мы з гэтай працай справімся, што яна адпавядае таму, што мы заявілі на выбарах у нашых праграмах, канешне, мы тут намагаемся зрабіць так, каб рэалізаваць нашы праграмы. Калі для рэалізацыі нашых праграмаў нам трэба тая камісія, і калі мы паабяцалі стварыць гэтыя камісіі, так, мы будзем гэта ствараць, так, тое, што у нас большасць галасоў, нам у гэтым дапамагае. І гэта рашэнне тых, хто галасаваў за Коордынацыйную раду. Ну і Анжеліка, да вас апошняе пытанне, ну і можа бы Стася таксама выкажацца па ім, яно пра будучую працу, у тым сэнсе, што я чуў такое выказванне, скажем так, кажуць, што нават не будзем казаць пра Коордынацыйную раду 2.0, якая, ну, как бы вельмі панізіла успрыняццё яе ў вачах людзей, ну, как бы такое стаўленне не вельмі. Былі спадзяванні на Коордынацыйную раду 3-го склікання, але тое, што кажуць мне, мы бачым, вот прынамсі да сённяшняга дня, ну яшчэ больш планку апускае, даверу ніякага, как бы спадзеваў ніякіх. У вас ёсць план, як выцягнуць вот с этой марыанскай упадзіны Коордынацыйную раду і давер, павагу да яе ўзняць? Канешне, ёсць. Канешне, я не пагаджуся, што тут ужо у марыянскую упадзіну мы пакаціліся, таму што, ведаеце, нават перадвыбарная кампанія, яна падняла інтарэс да Коордынацыйнай рады. Хоць на нейкі адсотак яна падняла, таму што людзі былі такой у канкурэнтнай становішчы, яны хацелі паказаць сябе, свае каманды, свае праграмы. Гэта ўжо было круто. Гэта не нейкі прызначаны орган, а гэта выбарны орган. І была здаровая канкурэнцыя. Я не чула, мне такое не пісалі нават там у асабістае, што вось зараз яшчэ горш, чым было раней. Наадварот, людзі пішуць, паглядзіце, у вас больш парадку ў чатах, у вас больш нейкая цывілізаваная камунікацыя. І, канешне ж, яшчэ прайшло не так шмат часу. Нам трэба зараз наладзіць працэдуры. Все разумеюць, што транзітны перыяд ад 2-го складу да 3-го, ён не быў прапісаны ніяк у рэгламенце, у тым ліку. Таму так шмат часу у нас заняла праца над статутам. І вось гэта таксама быў прыклад сапраўднай такой каманднай ігры, каманднай працы. Працавалі усе з кожнага спіса, было больш за 80 правак. І 3-я частка з іх была прапанавана менавіта тымі, хто ўжо працаваў у Коордынацыйнай радзе 2-го склікання. Гэта паказнік таго, што былі такія праблемы. Быў запыт на змены ў рэгламенце, быў запыт на змену працэдур. Таму я і кажу, што мы пачыналі ў вельмі складаных абставінах. І вось сёння мы учора ў 12 гадзін ночы, а ўжо у Станіславы там было пад гадзіну ночы, мы з ёй 17 пунктаў накідалі з таго, што вось зараз прама гарыць. І з самай раніцы пачалі гэтыя задачы неяк размяркоўваць і пытацца зразумець, як нам гэта лепш зрабіць так, каб гэта было эфектыўна. І вось я кажу, што я з вялікай павагай стаўлюся да
цябе, Зміцер, і да таго, што ты запрашаеш на эфіры, але мне неяк перад людзьмі няёмка, што мы яшчэ нічога не зрабілі, а ўжо так шмат інтэрв'ю раздаём. Таму я ведаю, разумею, што трэба аб гэтым казаць, трэба казаць людзям аб тым, што мы робім, але трэба яшчэ і рабіць рукамі, гэта займае час. Таму вось нават да цябе ехала і просто весь гэты час сидела ў тэлефоне і нешта мы пыталіся там зрабіць так, каб гэта было... Я ўсё зразумеў, калі раптам ўсё пойдзе не так, як трэба, то журналісты будуць вінаватыя, як заўсёды. Не, ты што, я журналістаў вельмі люблю, я лічу, што журналісты менавіта, вось гэта тыя людзі, якія заўсёды прыйдуць і будуць асвятляць нейкую падзею, калі яна насамрэч цікавая. Калі яна цікавая, я кажу, людзі, ніколі не абвінавачвайце журналістаў, што яны там падчас перадвыбарнай кампаніі нешта там не так былі заінтарэсаваны. Дык вы ж зрабіце так, каб гэта было цікава, бо я працавала з ключавымі СМІ калісьці, калі працавала на вялікім прадпрыемстве. Калі навіна нікому не цікавая, ніхто яе не будзе асвятляць. Ну насамрэч так і ёсць. Таму не трэба абражацца на СМІ. Наадварот трэба падтрымліваць. І вось ты кажаш, як гэты давер падымаць. Я лічу, што нам патрэбна просто такая насамрэч аб'ёмная медыякаманда для координацыйнай рады. Гэта павінна быць нават не 2 і 3 чалавекі. Гэта павінна быць праца такая і у афіцыяльных каналах. Гэта павінна быць праца у сацыяльных сетках. Гэта павінна быць праца з міжнароднымі СМІ. Павінны быць людзі, якія валодаюць англійскай мовай, якія могуць таксама на месцах у розных краінах, якія з'яўляюцца нашымі стратэгічнымі партнёрамі, працаваць з медыа. Гэта нашы блогеры. Гэта то, як мы будзем працаваць з беларусамі. Гэта форма адваротнай сувязі. Мне сёння нават так сорамна паглядзець на наш сайт координацыйнай рады. Я выбачаюся, што я сама кажу пра тое, што але гэта зараз праблема. І, канешне, я павінна казаць толькі ўсё добрае аб координацыйнай радзе, але вось на сёння, як паглядзела на інструменты, там просто трэба ўсё альбо з нуля рабіць, альбо неяк напаўняць заново. І вось зараз мы пішам гэтыя тэхнічныя заданні. Ёсць таксама інфармацыя, што як бы ўжо ідзе распрацоўка і новага сайта, але гэта вельмі важна. Гэта наш твар. Гэта тое, што адкуль з гэтых як бы з гэтых наших сацыяльных сетак гэтую інфармацыю будуць забіраць і СМІ. Таму вось гэта і наша рэпутацыя перад самімі беларусамі, якія змогуць нам задаваць пытанні і атрымліваць іх, што самае важнае. Вось я размаўляла з Юлянай учора, яна кажа, мы вам зробім самы бяспечны круты бот. Ты ж ведаеш, куды звярнуцца. Юліана маецца на увазе прадстаўніца кіберпартызанаў Юліана Шамітавец. Так, дзякуй. Вось. І таксама вось на знешнюю аўдыторыю. Бо мы павінны свой аўтарытэт падымаць. Мы павінны працаваць з парламентамі, мы павінны працаваць з міжпарламенцкімі арганізацыямі. Таксама нашых людзей адукоўваць, каб яны таксама былі вось гэтымі амбасадорамі координацыйнай рады. Каб яны не скандалілі ў чатах, а наадварот былі, як бы баранілі наш аўтарытэт і казалі аб тым, што мы робім. Дзякуй. Стася, ёсць што дадаць? Падтрымліваю Анжаліку па ўсіх пытаннях, не буду дадаваць тут ужо. Дзякуй, Анжаліка, вельмі цудоўна ўсё сказала. Як написала Алена, вот нейкая просто ваш сімпатык. Гэта лепшы стрым за апошні час. Клас. Дзякуй вялікі Стася Гліннік, віцэ-спікерка координацыйнай рады, і Анжаліка Мельнікова, спікерка координацыйнай рады. І Зміцер Лукашук быў у гэтай вось прыемнай кампаніі. Дзякуй вялікі, поспехаў і сілаў у вашай працы. Жыве Беларусь. Жыве. Вечна.